Привітання, гэта пока свабодны на канале Навіны Бай. Тут мы дзелімся самым важным за тыдзень, і вся стужка на гэтым тыдні была ў гадавіне пратэстаў. Спачатку супраць фальсіфікацыі, пасля супраць гвалту, было шмат рэфлексіяў, што гэта было і што будзе далей, але дакладна адно, што доўга нам яшчэ не адзін год давядзецца разграбаць, прынамсі, маральную траўму, што да выхада з палітычнага крызіса, здаецца, нейкае разрульванне і двіж такі-сякі адбыўся. Перад усім гэта чарговая версія Канстытуцыі, якая мае быць зацверджана на референдуме. Правда, пакуль пытанне, навошта нам новая Канстытуцыя, калі не выконваецца старая, гэта мы таксама сёння абмяркуем. Ну і вонкавы ціск на беларускую дзяржаву, санкцыі ЗША супраць калійных угнаенняў, нафты беларускага нацыянальнага алімпійскага камітэта. Гэта і Літва, якая гатова спыніць транзіт беларускалі праз сваю краіну ўжо ў снежні. Усё гэта надзвычай сур'ёзна для беларускай эканомікі і дабрабыту кожнага з нас, таму восень нас чакае не менш насычаная на падзеі за лета. Але давайте расквітаемся з летам. Мы знаходзімся ў рэдакцыі выдання «Новы час», якая акурат на гэтым тыдні атрымала забарону для друку ў Беларусі, і невядома, што цяпер як будзе выходзіць. Падобная гісторыя адбылася ўжо ўвосень мінулага году з «Народнай воляй». Некалькі тыдняў таму была закрытая рэгіянальная газета, які на агул лёс беларускага інфармацыйнага поля. У прыватнасці пра гэта мы паразмаўляем з рэдактаркай выдання Аксанай Колп. Таксама да нашай размовы далучыцца Владзімір Некляеў, літаратар і грамадска-палітычны дзеяч. З ім, уласна, мы і абмяркуем вынікі гэтага тыдня. Новы час быў пазбаўлены друкавацца ў Беларусі, спадарня Аксана. Вы ў выдатным настроі, я бачу, у вас тут двіж. Валанцёры прыходзяць за газетамі на раздачу, так, падпісчыкам. Я так разумею, у вас некі аптымістычны план ёсць. Што далей? Ну, я па жыцці аптыміст. Можа, таму дасюль і жыву яшчэ, да, і выжываю. Бо, ну, так, мы не можам, на жаль, друкавацца зараз. Але я ўпэўненая, што ўлада зменіцца, і мы яшчэ вернемся, яшчэ будзем друкавацца, можа, наогул выйдзем на нейкі іншы ўзровень. У нас вельмі класныя чытачы, у нас вельмі класная каманда. І, ну, і проста няма нагоды для чагось такога сумнага. Таму... Ну, гэта такая... Цэлы спіс ёсць нагодаў. Зараз мы да іх давайдзем. Ну, можа быць. Усё пытанне ў тым, як да гэтага ставіцца, да, як успрымаць тое, што адбываецца. Калі фатальна, калі катастрафічна, ну, тады будзе сумна. А калі глядзець, спрабаваць аналізаваць і рабіць высновы, то на самай справе нічога сумнага не адбываецца. Усё ідзе так, як павінна ісці, і ўсё будзе так, як павінна. Это нават значит... калі будзе зусім па-іншаму. Калі не сумна, значыць весела, а? Не, не сумна гэта не значыць весела, але не сумна. Ну, веща, штосьці адбываецца, на штось трэба рэагаваць, паспяваць это прааналізаваць, зразумець, дзе мы, што мы. Ну, просто не можа быць штосьці просто так, правда? І мы все свае даброты, все сваё самае лепшае павінны ўсё ж такі чымсьці заслужыць. Пакуль яшчэ не. І калі ўзгадаць 95-ы год, рэферэндум, так, не было там нават і паловы тых, хто прагаласаваў супраць сцяга і ўсяго. Але былі тыя, хто не прыйшоў прагаласаваць, былі тыя, хто прагаласаваў супраць нашай сімволікі. І магчыма, бацькі тых, хто сёння сядзіць за сімволіку, яны якраз і галасавалі супраць. І мы адмовіліся ад гэтага тады, каб сёння за гэта паміраць. Можа, каб паміралі тады, не было б сённяшняга дня, разумееце? Нельга нічога атрымаць проста так. За ўсё трэба заплаціць. Мы яшчэ не заплацілі. Ну, кажаце, пра паміраць. Владзімір Пракопавіч, у вас па навінам пэн-цэнтр. Вы прасілі узгадаць, так? Казалі, што это для вас важная падзея за тыдзень. Ліквідацыя гэтай арганізацыі. Десяткі былі ліквідаваны арганізацыі за гэты час. Чаму менавіта пэн-цэнтр? Я ведаю, што вы там акурат былі прэзідэнтам з 5 па 9 год. Цяпер Светлана Алексіевіч. Та нешта ваша асабістае, ці вы бачыце ў гэтым нешта больш фундаментальнае? Не толькі таму, што я быў прэзідэнтам. І, дарэчы, калі я быў прэзідэнтам,
мне многие, вот им лику сябры с центра кивали, что я, ну, залишне політичне. Ну, мовляв, у статуті записано, що ми не займаємося, значить, політикою. То я сам в Союзі письменників був. Вот. Ну, я тоді казав, хлопці і дівки, ви ж ведаєте це виказування, коли... Ну, та політика займається вами. Та політика. І от воно до того дійшло. До того дійшло. Зліквідовані пен-центри і погроза ліквідації над союзных письменников белорусских. И, причем, вот мне нагадывает ликвидация пен-центра то, что сделано с новым часом. До речи, это опошний, вот как раз номеры. Мне шкода, что тут написано, что я опошний. Бо, чому? Бо, опошний при этой уладе. Я зрозумею. Я зрозумею, что, Оксана, ты нечто придумаешь. Я, как и все. Вот, это, ну что, ну закрывают, они душат там раз. Вот, значит, зеркало з'явилося замість Дбая, ну, знову экстремистское, все остальное, еще нечто придумается. Это не спините, это все разумеют, они живут без будущего, не разумеете, вы живете с будущего, вот вы нечто, а там уже никто ничего не хочет придумлять. Они просто вот ухопить то, что еще можно захопить, там, те продающие ракцию, те купляющие, некого, им абсолютно все одно. Але і пен-центри, і творчі організації, і газета ваша проводили вельми узваженную політику. Тут не було, значить, ну, того, що можна назвати в любой ступені. Знищають просто тому, що є. Тому, що живое. Тому, що живое. Да. От просто це не повинно бути. В цій мертвячині, яку ще не називають білоруським життям, от гетого живого не повинно бути. Тим більше білоруського. Тим більше білоруського. І для мене, ось чому мені важливий був пен-центр, Союз письменників, Новий час, ну, усе. Усе, що білоруське, бо гета виспочки білоруської, яку просто, ну, от, навіть не катками, навіть не утоптують, а знішають за гнеметом. І у гетим, по сутності, тільки у гетим, моя політичність у гэтым той пасыл, праз які я пайшоў у гэту палітыку, бо задаўся пытанням, што я буду рабіць у краіне, якая называецца Беларусь, і ў якой няма. Для каго вы будзеце пісаць кнігі? Ну, ну і у тым ліку і для каго я пішу. Я прыйшоў у школу, это ще было, коли можно было мне зайти, это до 10-го года. Это до 10-го года ще не один. А, я якраз у час этой виборчої кампанії. Старші класи прийшли, там 11-й, 10-й, я вже не пам'ятаю. І у мене якраз вийшла книга, я читаю вірші, я бачу, що вони не розуміють, я для них заміжник. Вони глядять, липають вашима, значить, і одна дівчинка питається, а що таке кон? Ну, кон називалася книга. Боже ти мой, ну, это, усі повинні ведати, це ж... Історія життя, поганство білоруського, ну, верховний Бог, ну, все остальне. Я думаю, що Оксана якраз про це і казала. І послухай, один каже, це конь без м'якого знака, і всі три класи засміялися. Ну, так як це мені все... Я говорю, там мне все. Конь без мягкого. Что такое кон, это конь без мягкого. Конь без мягкого. Да, это смешно. Ну, у любом выпадку нам жить в этом часе, правильно? Но покуль еще не новым, а старым. Переход от старого до нового у нас марудная, тяжкая, с потугами отбывается. Ну и покуль вот три сценары для себе окреслю выходы из этой ситуации, которые теперь обмерковываются у колах экспертных. Про один з їх каже Андрій Поротніков. У партії послідовно, вже некілька тижнів опошніх, спосилаючись на свої інсайди, там, на некі ще свої виснови, про те, що тепер фактично транзит відбувається і улади Лукашенки, і він ближе вже до кінця, чим до початку процесу. Тобто до завершення наближається. І це буде зроблено праз вибори, где будет обвещен там новый пераемник, представник сегодняшних элитов, так, на якого может там сподеваться Александр Григорьевич. Другий вариант это про то, что Александр Григорьевич будет максимально оттягивать этот процесс, максимум до 25 года, как больше надеянную сделать эту ситуацию пераемництва, максимум связанную с его семьей. Неяк. Так, ну и третий вариант пропонував ваш коллега, господин Оксана, редактор «Народной воли», Иосиф Середич на этом тыдне.
Это мае быць круглы стол з прадстаўнікамі апазіцыі, уладаў, а ён типа пасярэднік. Ну, бо ён сярэдзіць. Так, ну ён там сцвярджае пра тое, што ён ведае ўсіх фігурантаў працэса з абодвух бакоў добра і даўно. Як вы, які вам сцэнар бліжэй, да якога ці трэці, ці другі, ці першы, я выбачаю, Аксана, першы Аксана адкажа, я такую заўвагу сярэдзіч агітаваў мяне. Патэлефанаваў мне, зайдзі ў рэдакцыю, у мяне для цябе вельмі важная размова. Я адразу ўгадаў, што за важная размова. І так і аказалася, давай мы з табой пойдзем вось на гэты большой разговор. І я кажу, Іосіф, ну, во-першае, ад каго я пайду? Ну, ад каго я акрэдытуюся? Ад паэта Некляева, ці што? Як это? Ну, вот я цябе, я ж галоўны рэдактар, я цябе там у штат. І да, кажу, закладземся на пляшку белого ці чырвонага, што і цябе таксама не акрэдытуюць. І так і выйшла. Дарэчы, мне пасля пачалі тэлефанаваць, ой, сколькі, і пісаць. На яго каціць бочкі, значыць, это што вот, это значыць сярэдзіч, пасярэдзіне, і вот зноў той ён хадзіў да Лукашэнку сам насам. Слухайце, ну, я абсалютна вот каб я дакладна ведаў, што я туды патраплю і мне дадуць выказацца і гэта пачуюць усе ў Беларусі, я пайшоў. Ну я просто разумеў, што будзе так, як будзе. Вот так, як і адбылося з замежнымі журналістамі, которые задавалі свае пытання. Это просто жах быў, як яны ўсе як сабакі з ланцуга схарваўшыся, накінуліся на гэтага чалавека. Калі ласка, выбачай, Аксана. Ну, нічога. Ну, першы, другі, трэці, хоць дзясяты сцэнар, але чамусьці ні ў адным сцэнары ніхто зноў жа не ўлічвае Лукашэнку. І гэта ўсе сцэнары, яны просто, ну, можна што заўгодна сабе напрыдумаць. Я наогул магу кожны дзень па тры сцэнары выдаваць. І все яны будуць рэалістычныя, не пойдзе Лукашэнка ні на адзін з гэтых сцэнараў. Бо для яго ўлада гэта не сродак для чагосьці. Ўлада для яго самамэта. Ўлада гэта дзеля ўлады. І аддаваць яе камусьці, перадаваць яе камусьці, праз канстытуцыю, праз выбары, яшчэ праз якую трасу ён не будзе. Пойдзе, калі не будзе іншага выбару. Ну цяпер жа як з дня на дзень складваюцца такія акалічнасці, што яго ўсё менш часу, можа быць, ўсё менш выбара, вонкавы ціск не толькі з захаду, але і з Украіны. Але мы зараз, да, лагічна спрабуем нешта так раскласці. Гэта не працуе з Лукашэнка. Не будзе ён нічога раскладаць лагічна. І нават калі ўсё там неба на галаву будзе падаць, все равно ні на якія умовы ён не пагодзіцца і на што не пойдзе. Таму можна колькі заўгодна ўсе гэтыя сцэнары прыдумляць, але ёсць адна асоба, якая не будзе ў іх удзельнічаць. Адна справа проста, калі мы яго ў прынцыпе ўлічваем, да? Іншы, а на што яго наогул ўлічваць? Вось мне здаецца, гэта была тая памылка, якую рабілі яшчэ ў жніўні. Што ў прынцыпе все чакалі, што ён нешта аддасць, здасць, перадасць, яшчэ нешта. Замест таго, каб проста ігнараваць. Ну хай сабе жыве чалавек у сваіх драздах і робіць усё, што хоча. На што яго ўлічваць, як асоба, якая кіруе краінай? Ну гэта так, агулам па сцэнарах. Ну это да, это складана. Складана это не ўлічваць. Ну, бо ўсе сілавыя ж апарат, как бы, который цяпер трымае ту сітуацыю. Пачакайце. Как бы, персанальна пад яго. Гэта цяпер, да. А на той момант гэта ўсё магло перайсці да кіраўнікоў абласцей, з якімі трэба было размаўляць, і якія маглі ўзяць уладу якраз у свае, зусім кепска, правда? Так, хтось рамантуе побач па суседству ў офісе, таму выбачайце. Не, пад нас капаюць і это. Это самое. Ну, паглядзіце, што было ў жніўні. Кіраўнікі абласцей якраз хісталіся. Не проста, ну, так іх усіх знялі. Не там толькі Гродна, знялі фактычна ўсіх кіраўнікоў раёнаў асноўных, абласцей. Мы проста гэтага, ну, не бачым і не адсочваем. Нема, амаль нікога не засталося з тых, хто быў у жніўні на кіраўнічых пасадах. І ў іх былі ўсе рычагі. І міліцыя ў іх, і грошы ў іх. І яны маглі якраз, да, быць той уладай, той пераходнай уладай, якая б ўсё вырашала. Але мы чамусьці ўсе зацыкліліся на адной асобе. Ой, я баюся, вось, што селекцыя, которая адбывалася цягам апошніх 30 год, у прыватнасці на ўзроўні кіраўніцтва абласцей, кадравая селекцыя, это ж
Ну, тем не менее, был родинский, да, керовник, який? Там так, там, ну там інше трошки так, може трошки все-таки інше, ніякі традиції. Ну, але у любом випадку, на саме справді добре, що так відбулося. І він хотів Польщі віддати Городищину. Да, тут, да, всім віддавати. От тому, тому він там і закрутився, да. Я не бачу, от яка б не була там інсайдерська інформація у того чоловіка, який стверджує, що там, значить, що він бачить транзит влади. Я бачу, що відбувається реально, значить, без ніякої, значить, там, таємної. Ось я один такий, тому таємний, і робимо цей проєкт, і розмовляємо. Сандовська інформація. Слови говориться одні, а робиться зовсім інше, і робиться все на тоє, як Лукашенко на пролом добрався ще до 25-го року, а може бути, і далі бо в Конституції буде записано два терміни, ось йому два по п'ять. І скільки то йому буде 64 плюс 84? 77 плюс 2. Да, нормально для Заходу, вон, амаль що Байден такий, так, що тут такого. Да? Ні, я учим згодом з Оксаною, у трьох цих варіантах Лукашенка удельничать не будет, он будет удельничать только у своим варианте, бо иначе ему по меньшей мере. Навод, да, ну вот питание, до якого моменту можно будет в стане тримать это контролем? Гляди, до якого моменту. Лавров что только что заявил про заяву Лукашенко, про Крым? Как бы такая острая политическая заява, якая, ну, повинна была, ну, не похиснуть, ну, эту... Моноліт, який це... Союзних відносин. Нічого подобного. Лавров заявляє, у нас союзна держава. І Лукашенко розуміє, що Крим є приналежністю як Росії, так і Білорусі. Все. Все. І вони на сьогоднішній день більш оптимальні особи, фігури для того, щоб здійснити плани доброхотного долучення Білорусі, да, Російської Федерації, просто не існує. І не тільки тому, що і він загнаний у кути без підтримки. Звісно, як тільки, ну, вони прийняли сьогодні політичне рішення поміняти Лукашенко, то завтра було б зроблено. Таке рішення немає, наоборот. Є рішення йому допомагати до тої пори, покуль уже це все не перетече. А воно починає перетекати. Глядіть, скільки розмов пішло, перш за все, про от воєнну сферу. Вот, уже пошли знову бази Йостик, бази Немашек, а тут нехто заявляє вже знову вже інсайдерська інформація про те, що от коли буде база, тоді Лукашенко, вони здимуть. Ну, так, коли ви так кажете, він вас не пустить сюди за тою базою. Час неминуче працює супроць режиму, супроць Лукашенко. Это однозначно. Але вот, ну, есть законы, которые нельзя переступить. Ну, как в этом футболе, снова уже набитая аксиома, да, там, ты не забиваешь, забивают тебе. У жнивни, особенно 16-го жнивня, вот мы напередодні как раз, да, мы не скористались ситуацией, она была абсолютно выигрышная, у Минску не было ні одного силовика. А ведаєте, а гэта добре, що не скористалися. Може бути, я зараз бо зараз ми отримали б другого Лукашенко. Люди нічого не зрозуміли. Міленька Оксанка, ми зараз не можемо про це ведати, що б ми зараз отримали. Може б ми отримали Миколу Статкевича з турми, б його забрали і обрали б його президентом, чи того ж Бабарику, чи ту ж цитуєш, значить, Тихановську. Це все. Тепер це можна гадати тільки. Але стоя, що ми не скористалися ситуацією, це однозначно. І тепер нам доведеться, от просто вже непозбежно платити значно більшим коштом за те, як досягнути своєї мети. Ви про кров кажете? Гляді, от... Вона вже була. На жнівень, він один був во всім винуватий. Один. На одним им было, ну, весь тяжар у всех грехов. Теперь утягнутые не десятки и не сотни тысяч людей, войсковцев уже не только там. Судим всех. А. И эти люди, им уже так само не могут отступать. Вот в чем проблема. Ну да, но вы кажете про час неминующий супрать. Все-таки, все равно час сам ставит его в тупик, правильно? И створяя такие количности, когда у него не будет иншего выбора, как только шукать
шляхи выходу. Так, выход да? один, вот, який бы украинский вертолет и в России. Ну, так. Так. Ну, все равно это выход, так? Ему треба про его думать. Да, я на него не пойду. Санкции-то ведут до этого, которые теперь приняли. Так, они супроть державы белорусской. Конечно, они там что супроть режиму и так далее, але весь Солигорск с этого живет с белорусскими. Конечно, правильно? Конечно, вот на этой санкции так глядять, как бы, ну, мало что было. Он супроть Кубы, кольки, значит, годов уже, да, там супроть Кореи полуночной. Але санкции супроть Кубы не закрынают Россию. Я имею в виду в экономическом смысле. А тут начинают закрынать. Вот особливо. И Россию, и Китай, да, дальше. Да. И вот тут, в решт, там люди, которые страшивают на этом великие гроши, могут прийти и сказать, слушайте, ну, добро, политика и все остальное, але мы реально страшиваем наши гроши, какие вы от нас потребуете, там, у социума носить, там, у развития промышленности. Ну, так, аккуратно. Вот тут, под этим направку, небезпека для Лукашенко. Для его персонального режима и для нашей державы в целом, для нашей экономики, потому что она перетекает в Россию, как вы кажете, там. Так. Для нашей экономики погроза была все 27 годов, в принципе. Ну, тут она... неимоверно непараўнальна. Я б не стала так казаць, і гэта якраз, я не ведаю, ці сапраўды... Беларускалі гэта да 2 мільярдаў. Знаеш, адзін эканаміст, калі я з ім размаўляў пра гэта якраз пагрозу эканоміку, ён кажа, Володя, не можа быць пагрозы для таго, чаго няма. Во, тым ты справа. Я так паківаў. Ну, і што? Можна падумаць, грамадства, да, звычайныя людзі нешта мелі. От гэтага беларускалі. Акрамя заробках... Салігорску паглядзець, это другі регіон цяперша нам па заробкам. Ну і што? Людзі жывуць. Ну і будуць жыць, да, і жывуць. А ў Мінску жывуць і на 700 рублёў заробку, да, і будуць яны жыць. Жывуць і на 300. Да, рэчы пра заробкі, і не столькі пра заробкі, колькі пра пенсіі. Вот 9 жніўня на вялікай этой размове Лукашенко амаль цэлы дзень распавядаў пра тое, як хораша будзе Беларусь жыць пры ім і як кепска будзе. Сёння ён каля дашкі змел, да, гэта рабіў, вы ещё не бачылі. Намаляванае, што гаго. Так, вот уже каля дашкі змел. А ў гэты ж дзень мой сусед цэлы дзень 9 жніўня чакаў пенсій. Яму ж вот да гэтага дня прыходзіла штодня чык-чык. А норма вся была разлічана менавіта да гэтага дня. Дык 9-го не было, 10-го не было і 11-го не было. Ён прыйшоў да мяне, кажа, я тэлефаную, тэлефоны не падымаюць. Прыйшоў да мяне, кажа, дапамажы мне намаляваць плакат, я з ім пайду. Дзе мая пенсія, стану там. Я кажу, тебя забяруць. Ну, хай забіраюць, а што мне без пенсіі паміраць? Ну, але толькі, значыць, мы дамовіліся пра плакат, тут ему дзынь на чацвёрты. Несли пенсіі. Тое, што была затрымка з пенсіяй, это ўжо... Это сур'ёзная рэч, таму што вот што Лукашэнка стараецца, ну, гэты электарат свой трымаць. Іншая справа, што з пачатку года пенсіі у нас толькі падаюць у практычна. Ну так, ну але гэта сведчыць пра тым, што сапраўды ў Украіне праблемы ўжо эканамічныя вельмі істотныя. І таму вось вяртаючыся да санкцыяў. Я нават для мяне адчуванне беды для нашай дзяржавы адносна тых санкцыяў не у самім факце і цяперашнім аб'ёме іх, да, там гэтыя 2 мільярды беларускалі, там і з гэтай нафты там да 2 мільярдаў таксама. Хутчэй як дынаміка, вось што мне бянтэжыць, што мы ўзялі дынаміку па санкцыях падобна да Кубы і Паўночнай Карэі якраз. І вось калегі з Свабоды прэміям якраз размаўлялі з Гэрі Клайд Хуфбауэр, там, вядомым там даследчыкам эканомікі, ён кажа, што цяпер Беларусь знаходзіцца недзе на траціне шляху санкцыйнаму, які маюць і мелі там у самыя жорсткія часы вось тыя дзве краіны, Куба і Карэя. І што это значыць, што это ўжо цягнік рэйкі стаў і едзе. І кожны месяц мы маем новыя санкцыі. Это значыць, што да канца года мы можам ужо сапраўды, бо найгоршае, што можа быць, это эмбарга цалкам гандлёвая паміж Беларусю, мы не зможам ні імпартаваць, ні экспартаваць нічога. А гэта ўжо фактычна... І мы зноў вяртаемся да пачатку. Не да дзяржава, да, да 90-го года. Да тэмы коштаў, не да 90-го, да тэмы коштаў. Мы
Ну, то бок, як ту мені досі, да, вам їхати ці шашечки. Ну, ну та, так буде. І що? Ці ми зараз кажемо, ні, нам не треба санкції, да? Хай лепше у нас тут ті ж заробки будуть, і все у крамах буде, і все буде класно. Ну, але Лукашенко приберіться, да? Ну, їхати ці шашечки. Ну, по людям я так бачу, що да не треба ехать. По людям, не треба по людям. Ось, знову ж помилка, ми хочемо, каб вся маса була за гэта, каб... Ну, ніколи маси нічого не вирішали. Вирішає основна частка громадства. І коли ми зараз кажемо, що, ай, блін, санкції, гэта ж... Да ніфіга по державі на ній не йде. І оно по приближених б'є, да. І оно буде біць по насельництві пасля, опосредовано. Але не тому, що санкції введені, а тому, що всі гэта гроші, які йдуть в Україну все ж таки, і вони по їх кишенях розкидаються. Ну, дефіцит у крамах буде заметно. Ну, буде. І у 10-м, скажімо, годі, коли б уводилися санкції... І коли я сидів у тюрмі і так на некий мав на гэта спадзеў, ну може націснуць мене выпусціць. І коли врешті выпустили, зусім не про санкції выпустили, і як оказалося, самое нечаканное для мене було в этих санкціях, що один з чиновників, з яким я випадково зустрівся, просто про якого персональні були введені санкції, достав з кишені 3 пашпорти. Розного кольору. Розного кольору, видадені одною державною структурою. Але, і може бути, я і на сьогоднішній день не ухваляв би ці санкції, бо вони так чи інакш закринають усіх. Вони все-таки закринають не тільки там чиновництво. І це добре так само. Це повищається комуналка. Коли б не те, що відбувалося увесь гэты год і відбувається, коли б не забивали людей, коли б не текла кров, коли б не жах. Гвалт стався нормою. Гвалт. І тут уже любыми способами от гэтага трэба пазбавіцца. І калі гэта дапамагае, хай это працуе. Трэба трываць, слухайце. Дай Бог, калі абыдзецца нашым трываннем праз гэтыя санкцыі, там трохі халадней будзе, трохі галадней будзе. Та дай Бог, каб гэтым абышлося. Ці менш гатункаў макаронаў, да? Ці менш гатункаў макаронаў. А пра што вас выпусцілі ў выніку? Ой, тут шмат версій. Ну, ваша асноўная. Ну, скажем, мой старейший сябр Тушенко, як у нас же нема, сказав, що він що у його, значить, жонка Медведєва, тут а тоді Медведєв був президентом, поставлений товариш Путіном був. Ну, ось, був операція «Переємник» сработала. Йон, до речі, був якби куратором от этого фільму про батьку, як він називався. На НТВ. Ну, що кажу, да, я там удельничав. От, і тоді він сказав, що він з нею переговорив, вона фанатка його не була, вона переговорила, мовляв, з президентом Російської Федерації, а він, значить, переговорив. Ну, і я ще... Короче, чоловік 5, які мені зустракалися, казали, що це яны зробили. Ну, сутність у тим, значить, а для мене, мені вже все-таки немало годів, і якби я можу так на кашці перебитися, да? Я розумію, що є молодь, якої треба значно більше, ніж мені. І я розумію, що мені має менавіто по гэтых причинах, що їм треба більше. І не стільки про страх тут уже, що їх тут арештують, вони з'їжджають. Бо треба, ну що, сям'ю. Розвиватися ніяк. Ну, просто життя. Бачить попереді, що тебе є життя. Ну, це кватера, сям'я, там діти. А тут... Не планували вони жити в Повночній Кореї? Ні, ніяким чином. І гэта вельмі серйозно. Спеціалісти усе. От Лукашенко, до речі, кульгав, коли спускався по лесвіці після своєї великої промови. Абсолютно гэта кульгаю я, коли спускаюся. У мене зашемлений, значить, після этого збіця в 10-му годі, вони скалечили мені спину. І коли я довго там посяжу, я от так абсолютно паралельно, значить, спускаюся. Значить, у його, що, так само зашемлення нерва. Я хотів зробити операцію, мені сказали, що не засталося вже
У Украине нейрохирурга у такого узровня, как они беспешно зарабили довольно складанную операцию. Так может, настолько уже не засталось этих нейрохирургов, что на вот и ему уже не мог... Есть такая версия, не могут зарабить операцию. Так что на сегодняшний день это так само вельми серьезная проблема. Коллеги, опошнее питание, которое я хотел бы сегодня обмерковать, это промова Степана Латыпова у суде, концевое слово, опошнее слово. І ну, по формі і контенту, то ось не нагадало свідчення ахвяраў на Нюрнбергскім процесі. Так это выглядало. Як ми будемо лечитися від гэтай травмы? Бо навіть калі взяць за некий оптимістичний сценар, що некий выход з этого кризиса почнеться, так, некая динаміка. Людям з кожним днём почнеться вальней дыхаць у гэтай краіне, паволі люди пачнуць выходзіць. Я перакананы, што новая ўлада не возьме на себе это як за асноўную палітыку разлічыцца з тым, што адбылося, так, як это было ў Польшчы, у Літве, у той жа Сербіі нават, ці Харватыі пасля ваенных дзеянняў. Ці грамадства, вот што як грамадства, што мы будзем зноў выпускаць фільмы, пісаць кнігі пра гэта, як нам удасца ад гэтай траўмы пазбавіцца? Ну, ад такіх траўмаў не пазбаўлялася яшчэ ні адно грамадства. В принципе, немагчыма пазбавіцца наогул ад гэтага. З гэтым можна неяк прызвычаіцца жыць. Штосьці палегчыць, але жыць з гэтым. І я якраз не згодная, што новая ўлада не будзе з гэтым нічога рабіць. Мне здаецца, што вось якраз ад таго, якая гэта будзе ўлада, і як мы да яе прыйдзем, і будзе залежыць, ці будуць ахвяры. А яны іх же не десяткі, не сотні, і нават не тысячы, значна больш людзей сапраўды ёсць ахвярамі таго, што адбылося год таму і на працягу гэтага года. І на працягу 26 год. Ну, а гэта яшчэ, да, гэта яшчэ весялей. І калі вось вы казалі, да, што людзі збягаюць, таму што яны не планавалі жыць у паўночнай Карэі, так, але яны жылі ў ёй. Хай і не так, да, не настолькі ўсё адбывалася тут, як у Паўночнай Карэі, але проста пэўны час значная колькасць насельніцтва ну, вырашыла, што яны не будуць гэта бачыць і чуць. Не заўважаць таго, што адбываецца ў краіне. І толькі ў пэўны момант, калі ўсе магчымасці для нейкага развіцця былі закрытыя, яны раптам прачнуліся. Таму гэта ўсё адбывалася, адбывалася ўсе гэтыя гады, і траўма гэтая таксама будзе выходзіць, я не ведаю, праз некалькі пакаленняў, напэўна. Ні адзін псіхолаг, ні рэабілітолаг ці яшчэ хто з гэтым нічога не зробіць. Мы, як грамадства, павінны падтрымліваць тых людзей. Падтрымліваць сябе таксама, бо не гледзячы на тое, што шмат хто з нас там не быў на сутках ці яшчэ дзе, гэта не значыць, што мы не пацярпелі. Але, ну, я думаю, што, як трапна сказала маці двух палітвязняў Кіма і Алексея Самусенкаў, на самай справе з Беларусі пачнецца вялікі пасіянальны выбух, які зменіць усю Еўропу. І, магчыма, вось гэтыя змены, прычым ментальныя змены, змены для ўсіх грамадстваў еўрапейскіх, і яны ў выніку не хутка, хутчэй за ўсё не хутка, можа гадоў праз 30, але на мапе сусветнай з'явіцца зусім іншая Еўропа, зусім іншымі каштоўнасцямі. І, ну, і спадзяюся, што тады ўжо не трэба будзе нікаму, ні ў якім грамадстве лікаваць вось гэтыя травмы. Ну, змена Европы. Можем мы на монтаже зробим так, что вы спочатку тогда откажете на это питание, а смотрю, решаю. Нет, просто я задал, я написал мне зараз в сетеве, что вот, ну, до 9-го, что значит, наш земляк Достоевский сказал, что да, зратуя свет прыгажось. Так вот, коли уличить, что такой прыгожей революции, якая была у Беларуси, не было николи и не дело во всем свете, то, конечно, это вот повидно зратовать свет. Так что тут я с Достоевским и с Оксаной згодны. Ну, але и не як мне не сгодиться с проблемой
Я про какую-то испытываюсь. Это вот экономичный и моральный блок перспективы нашего развития. С экономикой мы справимся. Это не проблема. За пару месяцев. Это не проблема. Так. Это не проблема. Просто поставить тягник на нормальные рейки, и все покатится. Мобильная країна, працавітая ще, дякую Богу, люди. Это, я думаю, что вот шмат у меня знакомых, они навіть не уладковуються, там ніяк переживають. Шмат хто прийняв рішення залишатися, але многие переживають, чекають, коли це зміниться. І вернуться. Это, конечно, то, что не змогли навіть зробити вакцину російською, вот это свідчить про узровень на сьогоднішній день наших... Так, апошня заява, що в 23-м році максимум. В 23-м році. А что такое это зробить? Это то самое, что детям принесли лего со схемой, як это збирать, и они не собрали лего. Вот это просто. Як би не виноватих, на сьогоднішній день, по сутності, нема. Так, згодна. Вот ну, просто нема, бо хто ми всі тут виноваті. Ми всі виноваті, починаючи з 94-го року, коли пішли проголосували за те, що проголосували. Так що тут якби, ну, є більш виноватий, менш, є злочинці. Це інша річ. Це виявляється і цих судиться. Лукашенко зараз доводить, що коли зміниться влада, вона буде такою, що гэтыя всі люди, які працювали на його, будуть працювати на цю владу і застануться. Ну, це ж основна ягоная вось. Але гэтага не може бути по той простой причине, що гэтага не може бути. Любий чалавек, хай нават поставлений Москвой, буде адсовувати тое, що було, і неяк ад гэтага адыходзіць, бо інакше... Ну, ёсць ще теорія Парета про еліти, що у выніку кожнай революції все равно 30% елітаў застаюцца при пасадзе. Хоць бы так. Дзякую вялікі за размову. Оксана Колп і Владзімір Некляк былі на паказ свабодных. Всім найлепшого. Дзякую. Дачакаемся новага часу. Абавязкова, вы што?